На сёння ў Мінску захавалася не так много будынкаў, якія лічацца помнікамі прамысловай архітэктуры. У адзін з іх зазірнем, запрашаю на мінскі бровар 19 стагоддзя. 1864 год. Мінская мяшчанка Рохля Фрумкінова подала прашэнне на імя імператора Александра Миколаевича, бо захацела пабудаваць свой бровар, інакш кажучы, адкрыць прадпрыемства па вырабу піва. Ужо праз дзень Рохлі далі дазвол, і хутка ў Мінску з'явіўся бровар на вуліцы Загародняй, цяперашняй Кісялёва. Усяго 30 чалавек працоўных, ды асартымент па сучасных мерках небагаты. Наведвальнікам прапаноўвалі толькі 3 варыянты напою з хмеля. І сёння можна ўявіць, як варылі піва 2 стагоддзя таму, бо захаваліся старажытныя прыстасаванні. Напрыклад, вось гэтыя каменныя жорны. Сюды ў цэнтр насыпалі солад, пасля працаўнікі яны раскручвалі гэтыя каменныя дыскі, гэта сапраўды вельмі цяжка. Потым зерне драбілася і ўжо ішло на піва. Такія прымітыўныя прылады сталі часткай гісторыі, калі сям'я Чапскіх выкупіла маленькае прадпрыемства. Мінскі гарадскі галава, граф Караль Чапскі, чалавек заможны і прагрэсіўны, хутка ўзвёў мураваны будынак, набыў новае тэхнічнае начынне. Граф Чапский был очень продвинутым человеком, и из небольшой деревянной пивоварни на окраине города он сделал процветающее предприятие, которое в тот момент называлось Минский пивоваренный завод «Богемия» графа Чапского. И он был настоящим сыном пары из железа, применял новые технологии в производстве. Именно в это время на заводе появляется паровая машина, паровой котел, новые бродильные чаны, то есть он значительно расширяет производство. Менавіта пабудова 1893 года і захавалася до нашых дзён. Цікавая акалічнасць, у часы Чапскага бровар стаяў на ўскраіне горада. Нават былі падземныя хады, якія вялі да камарыных балот і набярэжнай Свіслачы. Але энтузіязму графа хапіла ненадоўга. Чапскі прадаў акцыянернае таварыства «Богемія» аўстрыйцам, братам Лекертам. Як успамін аб братах Лекерт на бровары захаваліся старыя шкляныя бутэлькі. Вось гэты, напрыклад, больш за 100 гадоў. Цікава, што тут пазначаны не толькі ініцыялы саміх вытворцаў, але і напісана, што гэтае піва паходзіць з Мінскай губерніі. Лекерты падышлі да справы сур'ёзна, абвясцілі штодзённы расклад. Напрыклад, працуючыя на бровары павінны былі прыходзіць а 6 раніцы і сыходзіць не раней за 7 вечара. На год прыходзілася 19 выхадных. Гаворка пра рэлігійныя святы. Працоўны тыдзень, дарэчы, займаў 7 дзён. Акрамя таго, лекерты сталі пільна сачыць за дысцыплінай. Штрафы взимались за неопрятный вид, одежду, за курение, за неправильное обращение с оборудованием, но если говорить современным языком, это за нарушение техники безопасности. Лекерты зрабілі самую буйную півавараную групу Беларусі. Прадукцыю прадавалі далёка за межамі Менскай губерніі. Усё змянілася, калі да ўлады прыйшлі саветы. У 1918 бровар нацыяналізавалі. На шчасце, ён апынуўся адным з нешматлікіх ацалелых аб'ектаў горада падчас вайны. А ў савецкі перыяд завод ужо з іншай назвай «Беларусь» выпускаў не толькі хмяльныя напоі, але мінеральныя і фруктовыя воды. Дарэчы, гісторыя поўная сюрпрызаў. Толькі ў канцы 90-х на тэрыторыі бровара знайшлі старыя бочкі з выявамі арла. Такім чынам, толькі дзесяцігоддзя таму гісторыкам стала вядома, як жа выглядаў сімвал, таварны лагатып завода братоў Лекертаў. Да і сёння знаходкі на кожным кроку. То супрацоўнікі вялізны цвік адшукаюць, то падкову. Дарэчы, у помніку прамысловай архітэктуры, як і 1,5 стагоддзі таму, у нашы дні наладжана вытворчасць старажытнага напою. У наступны чацвер вас чакае новае гістарычнае падарожжа. Да сустрэчы!